Прывітанне, даражэнькія, з вами зноў я, Зукзміцер, і 41-я частка каханка Вялікай Мядзведзіцы Сергея Пясецкага. Як заўжды, не забывайце пра падпіскі на канал, хто не падпісаны, падабайкі, каменты, расшар. І паехалі. Неяк з адным новым знаёмым па начных прыгодах, які добра ведаю вясёлую падшыўку горада, я ўвайшоў у салон, дзе было некалькі досыць прыгожых жанчын. З здзіўленнем заўважыў там Соньку Юрлінаву. Спачатку падумаў, што памыліўся, але неўзабаве пераканаўся, што гэта яна. На ёй была зялёная шаўковая сукенка з глыбокім дэкальтэ. Рукі былі зусім голыя, выглядала маладой і апетытнай, была вясёлай. Я падышоў да яе, не пазнала. У пані ёсць свой пакой? Запытаўся ў Соні. Так? Дык пойдзем. Калі ж апынуліся у пакоіку адзін на адзін з Сонькай, убачыў, што жанчына моршчыць лоб і уважліва прыглядаецца на мяне. Запытаўся, як пані завуць? Лаўра. Тады сказаў ёй на ты. Добра, для ўсіх ты будзеш Лаўра, а для мяне будзеш Соняй. А ты хто? Я з Ракава. Хадзіў з табой і Юрліным за мяжу. Потым не ўзялі мяне, бо страляў мужикоў на дрыгве паблізу гараняў. Ага, ўжо пазнала. Гэта ж Уладзік. Так. Не магла тебе прыгадаць, так перамяніўся. Утекла ад мужа разам з Ванькам бальшавіком? Так. Ён дзе? У вачах Соні паказаліся слёзы. Кінуў мяне, халера. Забраў усё, што мела, і ўцёк немаведама куды. Дык вяртайся да мужа, ён цябе так кахае. Прыме цябе? Так, каб зноў пад ключом сядзець, альбо лазіць па лясах? Досыць мне граніцы, бокам мне вылазіла. Дык лепей быць тут? Ну так, што дрэннага тут? Гаспадыня добрая, есці колькі хочаш, рабіць нічога не трэба, апранаюся, як мне падабаецца. Госці мяне любяць. Уражаны слухаў, як хвалілася сваёй новай прафесіяй. Пасля Соня запытала мяне, будзеш у мястэчку? Буду. Дык, маё золатка, не кажы там нікому, што мяне тут бачыў. Не скажаш. Калі не хочаш, дык не скажу. Гэта мяне не абыходзіць. Калі пазней развітваюся з ёю, зноў прасіла, дагаджальна заглядаючы мне ў вочы, каб нікому не казаў пра яе. Адчуваў у яе голасе непакой. Не скажаш, золатка? Кажу, што не, дык не, і кончана. Ну, не гневайся. Развітаўся. Просіце адведваць яе. Іду да грабара, сябра аглядае новую серыю закупак, а Шчур сядзіць у крэсле, курыць папяросу і насміхаецца з яго. Бачыш ты, паказвае пальцам на Шчура, усеўся на мяне, як каспар на сучку. Усё дрэнна, усё яму не падабаецца. Ну, на халеру табе гэта, кажа Шчур. Куды падзенеш? Завяжу зу Рубяжэвічы, аддам маці. І НССР таксама? Пытаецца Шчур. Усё. Што яна будзе з ім рабіць? Спатрэбіцца ў гаспадарцы. Першая катэгорыя. НССР замест меркі на бульбу. Шкада табе маіх грошай? Можаш нават іх выкінуць альбо спаліць. Мне і сваіх не шкада, вымавіў Шчур. Але на якога д'ябла табе ўсё гэта? Даеш зарабіць фурманам, кельнерам, швейцарам, дзеўкам. Гэта я разумею. Але навошта купляць усё гэта? Не ведаю. Трэба даць зарабіць і фабрыкантам, кажа грабар і голасна пырскае смехам. Смяецца, як жарабец да кабылы, кіўнуў Шчур, устаючы з мяккага крэсла і падыходзячы да вакна. Вечарэла. У пакоі сцямнела. Святло не запальваем, маўчым. У пэўны момант Шчур вымавіў. Ведаеце, што, хлопцы, ці не досыць гэтага? Зараз залаты сезон, самая работа. А мы тут забабіліся, дзеўкам валасы пад пахамі падглядаем. Хопіць гэтага, заўтра вяртаемся, рашуча кажу я. Грабар маўчыць. І я вяртаюся, кажа Шчур. Ну, дык і я з вамі, адгукаецца грабар. Але трэба напаследак гульнуць, дадае жвава, каб іскры ляцелі, першая катэгорыя. Затрымаліся на ўскраіне мястэчка і адпусцілі селяніна, які прывёз нас са станцыі Ляхновіча да Ракава. Вы, хлопцы, пастойце тут. Я схаджу да гусяра, даведаюся, што чуваць у мястэчку, кажа Шчур.
Толькі вяртайся адным духам, адказаў грабар. Добра. Шчур знік у цемры, не вяртаўся больш за гадзіну, а калі нарэшце прыйшоў, дык сказаў: ну, хлопцы, добра, што адразу не пайшлі на пункт. Там нас уже другі дзень чакаюць. Зрабілі вобшук. Нехта данёс, што ты хаваешся ў кручка. Сляпую сабакі тыкаюць пальцамі. Не трапляюць. Пра мяне яшчэ нічога не ведаюць, толькі цябе шукаюць. Ну, і яго. Шчур кіўнуў галавой на грабара. Але не ведаюць, хто ён такі. Што зараз рабіць? Запытаўся я ў шчура. Ведаю одно месца. Мяліна мураваная і пункт добры, толькі там трэба ціха. Дык вядзі туды. Абмінаючы мястэчка, берагамі рэчкі выйшлі на поле. Доўга прабіраліся па вузкіх сцежках каля іслачы, затым, ідучы па палях на цянькі, наблізіліся да вялікага мураванага, але крыху разбуранага гмаху. Што гэта? Запытаўся ў шчура. Бровар. Тут зараз вёска паморшчана, а да мяжы як рукой падаць. Не раз пакідаў тут тавар і самкі марыў. Шчур падышоў да аднаго вакна у тыльнай сцяне бровара, які зараз не дзейнічаў, і без напругі выцягнуў з фарамугі вялікі, нагледжаны раней і вырваны ломам жалезны круг. Пасля ён адхіліў ваканіцу і загадаў нам залазіць усярэдзіну. Мы апынуліся ў невялікай прыбіральні, дзверы з якой вялі ў іншыя памяшканні і да самога бровара. Прыкмеціў у адным куце магутны кацёл, а ў другім вялізную бочку, у якой пры патрэбе можна было б і затанцаваць у дзве пары. Зацірнулі ўсярэдзіну той бочкі. Там было шмат сала, вядро і некалькі пляшак ад гарэлкі. Рэшткі даўняга гаспадарання шчура. Паклалі ў бочку прынесеныя з сабой рэчы. Шчур прынёс для нас з недалёкай рэчкі вядро вады. Пасля мы накіраваліся ў лес да хутара маці кручка. Я адшукаў ліпу, у якой хавалі зброю, выняў з дупла рэвальверы, набоі, нажы, паясы, торбы і ліхтарыкі. Забралі з сабой рэчы і зброю. Шкада, што не маем нашага адзення, сказаў шчур. Так, усё засталося на страсе. А можа, сходзім на мяліну, сказаў грабар. Не павінны ж увесь час пільнаваць яе. Нас трох, мы ўзброеныя. Калі што, дадзім сабе рады. Я думаю інакш, адказаў шчур. Хай ніхто нават не ведае, што мы вярнуліся. Самае лепей гэты дзікі пункт. А зрэшты, навошта вам сталае месца? Зараз час для работы. А ў лесе кожная елка схавае, кожны кусцік прытуліць. Спыніўся, доўга маўчаў, а пасля ўрачыста сказаў. А зараз, хлапцы, трэба будзе ўдарыць ва ўсю, каб запомніла граніца, якія на ёй былі фартоўцы, прабачце. Пайшло, першая катэгорыя, вымавіў грабар, паціраючы далані. Мне таксама зрабілася весялей. Вярнуліся на новую мяліну. Шчур сказаў, каб ні ў якім разе не выходзілі адсюль у дзень, бо могуць заўважыць, а сам пайшоў мястэчка на закупку неабходных для нас рэчаў і па навіны. Мы выпілі з грабаром пляшку гарэлкі і ляглі спаць у гіганцкай бочцы. Мяліна тут жалезная. Адчуваем сябе ў поўнай бяспецы. Курым і паціху размаўляем пра будучую працу. Ясную наконт яе розныя зманлівыя мроі, а грабар мне падтаквае. Пайшло. Першая катэгорыя. Ну, вось і канец 41-й часткі. Да пабачэння, да новых частак і іншых ролікаў.